Вітаю всіх. У нас тут був великий перапынак за Summer Хімфеста, но мы працягваем. Вось. Я не ведаю, калі мы яе пройдзем, хутчэй усяго мы ўжо скончым, калі выйдзе другая частка. А калі я буду другую праходзіць, я не ведаю, таму што ў нас на першую вось колькі ўшло. Так што пакуль нічога не ведаю. Не магу нічога сказаць. Новая батарэя другого ўзроўня. Нам гэта трэба. Цудоўна. Так. Ну и, по-моему, я тут уже взяла гэтыя квесты, так что мы просто пойдем по квесте. И у нас пакуль няма нашага Биби. Так что так, мы идем по сюжете, как его повернуть. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons. Ой, а тут же... Не. Все. Ну, тут, по-моему, мы не поднимемся на прамки, потому что тут прям резкая гора, но отсюль, по-моему, весь так пройти сможем. Только там зона этих привидов. Короче, поглядим. Be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Ну, иди сюда, потому что я сюда заеду. Сюда и потом, мабуть, заеду. Не ведаю. Ну, я ў теории не хочу, но тут написано, что это а-ля ну, короче, добрый квест, не просто не вось гэтае вось. Так что, мабуть, трэба будзе зараз туды і сюды зганяць. Ну там пачвара. Так. Ну и поехали. Мы тут дольше сидим, просто вырашаем это все. О, Сильверхенд. Ну-ка. Сребная рука. Сребристая. Вітаю, Візантик. У нас будзе як у Джоні Сильверхенда пратэз. Хе-хе. Ну, насамрэч тут написано, што гэта як пальчатка, но ўсё роўна. Хе-хе. На пляжу тебе не ляжыцца? Не, якой пляж? Ты шо? Мы зараз ідём у горы. Хе-хе. Order assigned. Цікава, у кат-сценах яно таксама будзе. Ой. Не-не-не, выходь.
флешечку здадим. You're a saint, Sam. Thank you. Користуйся, все, давай. Знову про мотоцикли. Так. Криштали сюди. Кераміку сюди. Металли. Фу-фу-фу. Ну, давайте поки без металу. Точнее, ось так ось зробимо. Поглядим, хопить ли нам место. Хапила. Угу. Потому что мы на самом деле еще шашу не допроклали. Так что вось. Ох, прям. Ама не хапіла месца, зато зараз у нас будзе шаша, магчыма. Зараз паглядзім, мабыць, данёс хтосьці гэтыя ресурсы, і яна там зараз ужо будзе пабудована, когда будзе так прыемна мне. Я же взяла. Так, взяла. А, блин, не. Я гэты не буду будаваць гэты участку. На жаль. Потому что мы поза сетевом. Угу. Мне ніколі не хопіць на гэта все. Хорошей. Так что вот сюда заедем. И вот сюда, значит, скинем зараз. Что не хапае металлу, керамики. Усяго не хапае. И тут усяго не хапае. И тут усяго не хапае. Ну тут просто гэта пачвары, прывіды, так што тут трэба вось гэта пабудаваць. Пытанне, як сюды даехаць. Каля тыдня... Ой, не нагадвай. Ну так, яна там у 20-х уже выходзіць. О. Не поспею, ты шо? Я тут на середине. И с нашими гэтыми криптоманскими звычками. Ну, доклады не поспею. Не с нашими, с моими, но... Ну так, потому что я увогуле гэта шаля, я павольна праходжу. Усё выконваю. Усе миссии. Ну, може і не трэба, што не трэба. Так я наадварот, я зараз перапраходжу, каб усё, потому что я праходзіла, толькі па сюжэце шла. Разумееш? І плюс тут яшчэ ў DLC дадалі, там яшчэ сайды якісь. Увогуле трэба будзе павярнуцца. Які ж гэта шпацыр, калі на колах. Усё роўна пойдзем, таму што там у гарах потым нельга будзе дарогу будаваць. Точнее, мы зараз пабудуем, но ўсё роўна у саміх гарах трэба будзе шпацырыць.
Мгм. М. Ой, штось много там пишется. Зараз. Твіч. Зараз я прочитаю. У гэткія гульні няма сэнсу спяшацца. Калі я дабяруся, буду паўгады пеша. Так я нават і не спяшаюсь, я проста будую гэтыя шашы, каб проста хутка ўсё даводзіць, а ўсё роўна на асноўны пешкам ходзіш. Або на гэтых. Ну тут карацей проста яшчэ сэнс ёсць будаваць як гэта. Не, мне вось просто трошки не хапае. А тут нічога няма. Не ляжыць тут, не. Калі ласачка. Нічога. Так. Ну, план такі, мабыць, вось тут аб'ехаць і сюды паехаць. Або вось так вось тут прайсці. На гэты бок, вось так шух-шух-шух. Ну, правда, там прыведы, ну ладно. Не про то, про неслушно гуляешь, а про поскорение перед выпуском. Так я все равно я не смогу на релизе набыть. Ну, точнее, у теории смогу, но столько грошей у меня я не могу себе дозволить. Все, давайте, до побольшения. Я спадзяюсь, што гэты прывід не сидзіць прямо над тачкой. Так. Ну, гэта добры прынцып, но, на жаль, тады ні ў ва што не пагуляеш. Я яго зараз забіла ў бліжнім бое, но я яго не пабачыла насамрэч. Потому что мне зараз няма бібіка. Назад, сдаем назад. Ой, сколько их тут. Тут их прям дофига. Эй!
капец, а я нічого не взяла, у меня няма. У меня няма зброї. Блін. Двое. Угу. А не, ёсць. А толькі гэта супраць людзей, дзякуй. Ну я их 3 гадзіны буду забіваць. Калі што. О! Вставай, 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 вставай. Так. Ну, пробачьте. Мои ресурсики, вы там живые? Ресурсики. Зато на дворе лепей стал что-то. Ну, вроде живые. Так, ну что, сбираем. Так. Ну. Капец. Сосед. Ну, дякую. Я не ведаю, чуйте вы не, або не. Дрель. Якую дрелять у мою стену. З іншого боку. Ну, а мы тут не заедем, я думаю, мы тут заедем. А мы тут не заедем. Так, так. Так, ну тогда зараз поразвозим сюда ресурсика. Шо мне сказать? Какой тут нема дождю с почварами. Поедем.
А, нет, тут можно будет пешками зайти, ну зайдем. Тады. Так, гэта гульня для цябе. Ну, мне падаецца. Тыц. Крышталаў няма. Зараз і ў апошнюю завезём гэтыя... Як іх там? Курсікі. Стоп. Тын-тын-тын. Но зато вось сколько у нас ресурсов. Нават больше, чым трэба. Я прапаную так збегаем. Все, гэта пусть тут стаіць, потым мы заезжаем туды на шашу і едем уже. А так, тут трэба на миссию маленькую збегаць, выратаваць чалавека. Тут якраз праз горы трэба ісці. О, заодно позбираем. Кришталика. Так. Ух, отпочиваем. Хотя там лепей правее треба было идти. Я не специально, ён сам. Не, все. Тут уже не залезу. Ось тут ось. Окей.
По-доброму треба було б зробити той екзоскелет, з яким лепей ходиться ось по такому снігу. Ладно. Stay out there low. Треба було поспробувати сюди заїхати на грузовике, ну ладно. Ну, видовочно заосяду. Ось яны. І ось тут яны. Справа все. О, добре, тут їх нема. Ну ось є ще напереді буде. Прям побач з місією. Схрон. Нам треба гэты всі кришталіки. І з гэтым мышашу, мабуть, нават буде. Ну, як мінімум одну частку 100% добудуємо. Ну, не то, что тут прям много-много. Не благо. 500 не благо. Блин, ён усё яшчэ ў гэтым мазуце. Блин, я одну не собрала. Ну, калі павяртацца будзем сперва. Ну все добре, я всех пошла обышла. Тактичненько. Угу.
Да, я ведаю, что я грузовик свой закинула. О, вон ён. Ён там не помер хоць, а то калі помер, гэта дрэнна будзе. Hey, Lou. Sam, I take it you found our missing porter. Let's give them the help they need. Ну що, ти живий? Ну. Good. Good. Let's get them back safe. Я ж тут прийшла. Тут. Повертаємося таким же маршрутом, яким ми прийшли. All right, let's get this done. Насамрэч мне гэта серебряная рука больш нагадвае аб Metal Gear Solid 5. О, хоть музычку нам выпустили. Ой.
Сподіваюсь, Twitch її не зам'ютить. Я що, так і правда шла? Не пам'ятаю. А, я не знову заспавнились. Там мої ресурсики. Чекай.
Ура! Все, повертаемся до нашего грузовику. Sorry, I'll try to make this quick. Фух, хапила. Ниже, я думала, гэта будзе наверху. Ну ладно, гэта таксама добра. А сюда уже не хватит. Ну, ладненько. Так, ну його ж треба. Угу. Так, і сюди. Ну, тут уже мало, большая. Так, все, поехали. Угу. Блин, калі б я там все не використала, я б тут, мабуть, зараз, да.
О, а мабуть я зараз тут туди буду. Ну, что взять? Что взять? Дякую, конечно. Но я тут хочу это положить. Хватит? Ура! Ура, ура, ура! Чудовно. Они прям сюда уже зашли. Сам себе спинись. Моя Мара стоит. Weapons detected. All weapons be lost until departure. All clear. Decontaminating suit. Footwear condition poor. Replacement is advised.
Зноў чакаем нам на пошту паведамленне. Дзякуй, што выратаваў маё жыццё. Новыя колеры нам дадались. Ну, теорію я там буду праходзіць. Ну, карацей, зараз трэба будзе зарэдзіць гэты... Ой, гэты лагер. Ну, я яго, па-мойму, ўжо ж рэйдзіла, не? Ну, і насамрэч мы недавно рэйдзілі вот тут правы лагер, так што давайте потым. Гэта ўсё будзем рабіць. А мы рэйдары? Не ведаю. Добрый вечер, Мета. Нам просто трэба рэсурсы, каб будаваць шашу. Вось. Ну, гэтую кольцевую МКАД. Вось. Трасу. Так што дзеля гэтага... Так, мы рэйдары. Не, сорі, трэба будзе зараз тут паспаць, каб нам восстановили наш гэты... Боже мой. Пачынілі грузавік. Вось, яго адчыняць. Сам пакуль спіць. Нам все восстанавливается. Эшевая шаша. Так, так. Так и назовем. Так, тыц. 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 Бібіка нема. Тыц, тыц. Хто яшчэ не бачыў, трымайце ваше гэтае піва. Ну, хто п'е, хто не п'е, то прабачце. Штосьці новае ў тэрмінале. О, штосьці адно, як прыемна. Няма гэтых просто мільярдаў пісем. Yamaha RD500 LC. Распрацована гэта репліка, распрацованая на аснове EZE R500, якім кіраваў Кенні Робертсон, калі ён у сваёй гістарычнай... Ён вайшоў у гісторыю на гэтым матацыкле у гонкі якосці мировым чэмпіянаце, божухна. Гэта быў першы матацыкл масавага вырабніцтва, у якім быў гэтае ахалоджванне жидкім вадкім металам, божухна.
або проста вадкае ахалоджанне, карацей, была рухавіка, а не металам, прабачце. На жаль, хоць ён і стаў іконай свайго часу, яго выраблялі толькі адно пакаленне. Но ўсё яшчэ існуюць энтузіасты, якія выкапалі дадзеныя пра яго ўсе чарцяжы з дапамогай хіральнага сеціва. Надзеюсь, што аднойчы яны павярнуць гэтую легендарную машыну. Вось так вось. Так, бібіка няма, мы гэта ведаем. Всё, едем далей. Ну, не далей. Спачатку па шляху да доктара заедем. Скинем яму груз. Мабыць, забудуем шашу. Ну, хутчэй усяго не. Weapons restrictions lifted. Я дрона место доехала. Ладно, все, добро проехала. Не застресла уже у меня. Это добро. Пробачьте, я говорила, что зараз пойдем пешком. Но мы там пошли немного пешком. Но все равно зараз повернулись, да. До грузовика улюбленного. Я сподіваюсь, что их на шаше не будет. Все, вроде проехали. Перехотелось шпацировать. Пробач. Кого-нибудь. Ну, шпацировать не будем. На гэта. Ножками. Так, ну, у меня докладно не хватит. Хочется на двух колах с ветром на волосах. Ну, это так, это да.
Так, я уже памятаю свою помылку. Я больше туда далее не поеду на этом грузовику, то бок мы до сюда доезжаем. Так вот разворачиваемся. И далее идем ножками. Адзінае, што зараз забираем все, что трэба забрать. Так. Ты бы хотел на мотоцикле навучыцца ездзіць? Ну, мне здаецца, гэта не так уж цяжэйшы за мопед, хаця, магчыма, цяжэйшы. Магчыма, я тут просто гэта... Ой, забыла взять. Зараз. Ну, короче, хотела бы, но з нашим кліматам круглый год не поездишь. Ну, это было практычнее гэта машина. Ну, и ведаючы насамрэч, у тебя есть мопед? Не, нема. У меня есть только велосипед. Мотоциклисты смертник, это маль одно и то же. Не, гляди, по каким-нибудь немецким дорогам я бы, ну, я маю на увазе широким, спокойным, это все я бы, мабуть, и поездила. А по нашим, где у нас гэтыя хуткасныя лимиты, ну, як бы сенс у гэтага все. Только там на специальных треках, где можно больше разгоняться, а так мало сенсу бачу. Hello, Sam. Excellent. Новый лор нам зараз додали. Oh, by the way, you're more than welcome to it. Так. Тыц. Ой, до речі, я ж тут забыла металли. Ой, тяжко, но мы донесем. Магчыма. Good work. New order available. Please Ладно. access delivery terminal for further information. Ладно, не донесем. Тыц. Угу. Ой, не лепей. Так. Мне зараз треба перапыночок, 2 хвилини літерально. Все, зараз повернусь.
get it done. Так, я повернулась. И у меня заявилась идея. Weapons restrictions lifted. Як вось каб сюды не бегаць уніз кожны раз. Так. Сюды. Гэта трэба зверху рабіць. Блин, кажись, кажись, я зараз кое-что прошляпала. Ну ладно. Памятаете, сколько у меня много было ресурсов? Я, кажется, калі поспала на базе, база забрала ресурсы з гэтага, з грузовику. Таму мне зараз у грузовику няма ресурсов. Я такая, где мои металлы? Я ж хочу тут далей будовать шашку. Будувала. А гэта трэба туда, униз. Не хочу. Так что мы зараз пойдем по сюжете у какой-то веке. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Decontaminating suit. Footwear condition poor. Replacement is advised. Hey, tough. You. Так. Good work. New. Не, гэта онлайн, гэта не будем рабіць. Так, ну ладно, все. Едем по сюжете. По сюжете. Гэта сюды. Дарэчы, мабыць, зрабіць гэты экзашкелет. Якой? Вось. Но ён толькі першага ўзроўня. Ну, все равно мы будем худшей ходить. Не зробім. Я выгребла всю керамику. На жаль. У грузовику нема, потому что она вся туда скинулась. Ну, все тогда. Тады, мабыць, ось так зробім.
Ладно, ничего не могу зрабіць без керамики, так что идем я вперед. Beginning scan. Footwear condition poor. Replacement is advised. Weapons restrictions lifted. Везло на почвар. Разве треба буде зараз пройти? Може. Штосьте. Ставлю. Не, ничего. Моя галоўная праблема ў тым, што мы зараз без дзіцяці, і то бок мы не бачым прывідаў. І гэта дрэнна. У меня зараз няма вінтоўкі супраць іх. Ёсць гранаты, но калі я іх не бачу, трэба прям па ім патрапіць. Ну, супер. Метка. Флешка заўсёды ў поўным лайне ляжыць, то бок там. Ён тут адзін быў. Уже сябе. Просто мне далі вы зараз гэты новы ножик, якім я магу, калі іх ззаду да іх падыйду, то вось іх застэлсіць магу. Но я просто не бачу, дзе ў іх тут зад, і то бок гэта просто як шанец. Зараз у мяне. Я маю на ўвазе, што я гэта зараз усляпую. Справа. Он был справа. Так, ну кажись, он там далеко.
Чому я так близько? Easy now. Вот тут, ось тут. Не, справа? Блин, я их чую, я их везде чую. Як завжди. Фух, все, все. Мне падаецца, тут уже мы якраз былі на акраіне, вось гэта апошні быў вораг. Трэба было взять гэтую штуку для будавання і побудаваць просто над імі мост. Ну не мост, а гэты зиплайн. Ну, ладно. Я хоть туда пришла. Угу. Карацей, у тэоріі мы маглі бы вось тут вось дзесьці вось тут вось пабудаваць зиплайн і дасюль, то бок над імі просто прыляцець, но ладно. Як пайшлі, так пайшлі ўжо. Вы мне больше не нужны.
не ведаю, чаму я тут іду угору, калі можна было абысці, но Stay out there, look. мы не шукаем лёгкіх шляхоў. Beginning scan. Маунтенір. Scanning bridges ID. Горний. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Thank you. I gave her the medicine. Ясно, вот, окей. She says she's feeling better already. Я уже I'm лепей, not kidding myself. но я себя не Even if they did обманываю. work that fast, the doctor said she needs a lot more than antibiotics. А вот калі яны працуюць, то доктар говорыць, што I want her looked at as soon as ёй possible. патрэбна будзе яшчэ і больш антыбіётыкаў. I need you to go to the Яна doctor's цяжарная, He's got some kind of machine. так што Thinks ёй it might патрэбна help. дапамога. Калі ласка, прынесі сюды доктара, прывядзі сюды доктара. But someone needs to go and fetch it. Take anything you need from that shelf. Hell, just take all of it. Возьми ўсё, што у нас ёсць. Ну, Good work. New order available. Трэба спачатку да доктара так дайсці, ну, і прынесці либо штосьці ад доктара яму, або самого доктара мы будзем несці зноў праз гэтае ўсё лайно, прабачце. І ён такой: ну ты не падушышся да сецівай, ты не зможаш зараз нічога тут скрафціць. Дзякуй вялікі. Просто цудоўна. The clients requested that you complete this order as soon as possible. In other words, speed will determine your eval. Keep in mind, however, that when operating outside network coverage, you won't be able to fabricate additional items. You'll need to choose carefully from the equipment provided by the client. Now, the clock won't start until you set out. So, take your time to get your gear in order before you do. Так, ну мне больше нічога не патрэбна. Order assigned. Delivery. Адзінае маё пытанне. Orders. Sam, in light of the patient's condition, I've gone ahead and put a time limit on this order.
You can still deliver the cargo Хімікати after і it runs out. спеціальні. But I want you to compel an Earth to get there before it does. I know we keep piling things on you. Почекайте. Не хватит все равно. Это треба отсюда натаскать сюди і зробити тут прямую эту. Ну, у теорії я можу гэта зараз зрабіць, каб хутенька гэта ўсё прычало. Weapons restrictions lifted. Так, я ведаю, что тут великая гора і резкий обрыв, но мне треба зараз кое-что поглядеть на будучиню. Не упади. Угу. Торі, коли б я ось там ось наверху побудувала. Ха! А тут хтось вже побудував. Фу. До побачення! Ну все, тоді ми туди там ось зараз будуємо нізі і все. І ми у шоколаді. Тут, правда, питання, куди мене опустять. Опустила, добре. Ну, навіть отсюди вже не так дренно йти, як з інших місць. Все, норм. Так, вон там моя хотя. Короче, зараз ось там просто будуємо эту штучку і все. І ми у шоколаді. Нам туди просто в 2 момента добиратися. Це домик, это я.
Beginning scan. Scanning bridges ID. Эй, пустите. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Decontaminating suit. All clear. Keeping on. Welcome, Sam Porter Bridges. Я зараз буду будувати речі. Так. У кои-то веки мне пригодилось вось гэтае вось. Сколько их там трэба? А сколько их? Я забыла. Так, 240 химикату и 480. Угу. Так. 240. Мы нават 2 побудуем. И 480. Я нават ведаю, где мы перший, где мы другой уже побудуем. Я уже все ведаю. Beginning scan. Have a pleasant journey. Хотя питання, мабуть, і не треба. Зараз подержу. Weapons restrictions lifted. Мабуть, ось тут люди вже все побудували. Не побудовали. Ну, я ведаю, что зараз треба буде побудувати. Хотя можно и тут наверху. Но я бы лепше ось тут побудовала. Або наверху. Давайте наверху. Я передумала. Так, что... Hello. Дрэнное место обрала для гэтых разворотов. Ну ладно. Так, ты стой тут. Так, мне потребно. Ты не потребен, ты не потребен. И... Нет? А где туда? Тут-то. Блин, треба знайти кропку, где буде і ось тое бачно. Угу. О! Оттуды. Я хочу и туды. Ну туда просто далеко. Прямая линия есть, но далеко. Ну ладно, вот так вот хай будет. Так. Потому что ну, туды... Чуть-чуть не падать.
Не, не. Угу. Construction complete. А гэта для апгрейда трэба, блин. Ну ладно. Ну тады добра, тады я магу іх будаваць нават без гэтага. Тады я там магу пабудаваць адразу, ну ладно. Structure upgraded. Давайте музычку сюда поставим. О. Это. Sam, access to delivery terminal. Clear. Weapons detected. All weapons. There you are. The mountaineer Вось just а contacted. ты, ён мне ўжо пазваніў, горнік. We need to act fast. Трэба хутка зараз штосьці зрабіць. Сімптомы антыбіотыкі знялі, но у яе пайшла інфекцыя у цяжарнасці. Ёсць рызык, што яна памрэ, або калі не памрэ, то у яе будзе пашкоджанне мозгу. If you can connect them to me via the chiral network, I can use this equipment to diagnose the patient's condition and provide treatment. The terminal will allow them to transmit their genetic code, with which I can formulate a DNA vaccine for printing. At present, only vaccines utilizing viruses and other non-living components can be generated in this fashion, but future advancements may free us of this limitation. It should go without saying, but this is delicate equipment. Don't break it, whatever you do. Oh, and thank you. Карацей, трэба будзе ім зараз прынесці вось гэты вось тэхналогіі медыцынскія і падлучыць іх да сецевай. Калі яны падлучацца, то яны доктар зможа дыягноз паставіць, што за інфекцыя, і хутка з дапамогай вось гэтага вось што ў нас зараз нам далі, яны змогуць сінтэзаваць супраць інфекцыі лекі. Так, мы то ўжо ведаем, як хутка да іх дабірацца.
уже тут. Вон уже тут можна. Зараз поспробуємо. Далеко. Дальше. Нормально. Або ось тут ось. Здорово. Блін, я забула взяти зараз я хутка матеріали. Construction complete. Так, это. Починаємо, поки будується. Structure upgraded. Так, ну все, летим. А ми там шльомбили снизу, хоча б ось все було вже побудовано. Ладно. Треба буде ось там на вишенік, або одразу просто його зараз прилітати.
further. Come on. О, я вже чекаю. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. You're here. Oh, thank God. She's barely holding on. It's a good thing you hurried. Я не тримаю це ще, ну дякую, що ти так хутко поспішив, все доставив. Угу. The doctor said we need a chiral connection for this to work. So, hook us up. We'll join the UCA, whatever it takes. Go ahead. Окей. Ой, да буде інтернет. Пальчатки моци. Лор. Дякую. Doctor? Okay, I'll activate the Доктор. terminal from my end. Just Так, я зараз активую термінал з свого боку. Почекайте. I can examine her as if I were actually there. През гэты девайс я можу робити речі, якби це я сапраўды тут. I can provide a custom-made vaccine. І вось біопринтер, It's just a shame my better half hasn't had a chance to build any more of і these things. і гэты You're looking at the only ones we have. роботи для операції, ну, для його. We'll do everything we Ён can будзе to ensure кіраваць. your child is safely delivered. Ми зробимо усё, каб усё було добре. You should thank him. The network he's Подякуй helping to його. build is going to change the face of Гэта medicine сеціва, якою він будує, змінить forever. That's нашу everything. медицину зараз назавсёди. Ладно, You've brought us треба the next best працювати. thing to a living Dr. Sam. Thank you so much. Дякую велике, ти нам амаль доктора живого доставив. BB-28 will be back in action soon. Так, Сэм, Бібі уже хутко Stay the повернеться. course, Sam. Heads up, Протягуй. Sam. Got a fresh order for you from a certain mountaineer. It'll take you to a region not yet covered by the chiral network. Suffice it to say, this is a chance to change that. Look into it as soon as you can. І отсюль у нас буде наступний сюжетний квест. Давайте-ка зробимо ось так, ось так.
фотограф, где ты, блин, живешь? У той дупі ён жыве. Я не хочу зноў тую дупу ісці. Ладно. Thank you for your contribution. Oh, you're gonna love Power Gloves. They provide a major boost to arm and grip strength. If you're scaling a cliff with a rope, you'll be able to make your way to the top a lot faster. You'll also notice a difference when lifting heavy cargo. And that's not all. Ever take a tumble down a steep slope? You probably tried to slow your descent with your hands, right? Well, if you've got these on, you'll be able to stop yourself that much more quickly. Just promise me you won't try punching someone, okay? That's not what they're for. А у меня уже есть. Так что не, дякую. Мне потрібно. Ось гэта вось. Так, зноў тыц. 240, 480. Я просто каб адразу зараз вось тут вось гэтае пабудаваць і ўсё ўжо не парыцца. На гэты конт. Ну не хвалявацца. Restrictions lifted. Що сюди? Треба буде лізти. Або сюди. Обережно. No can do, Sam. Structures can't be built that close together. You'll need to settle for a different spot outside the sensor ring. Beginning scan. Scanning bridges on weapons restrictions lifted. Ладно, все, дрянная идея. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
All clear. Safe travels, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions lifted. Мне треба включить. Хоча зараз. Сюди гэтыя ресурсы Construction complete. кіну. Все, відпочиваємо. Your work is greatly appreciated, Sam. Угу. О, у нас тут лор. Тын-тын-тын. Сколько мы уже прочитали усяго? Господи, мне страшно. Вось пра гэтага гарняка год таму інтэрв'ю з ім. Та-та-та-та-та. Людзі не павінны жыць, хавацца як у печоры і жыць у адным месцы заўсёды. Гэта не натуральна. Даследаванне ў нашай ДНК заложена. Мы павінны, карацей, дазнавацца, што там далей, падарожнічаць. Все ж ведаюць, што мы все пайшлі з Афрыкі, не так ли? Ну вось, яны ж не застались там на тым кантыненце, не так ли? Яны хацелі паспрабаваць і знайсці лепшае месца для лепшага жыцця, для лепшага дому. Таму чалавечества распаўсюдзілася па ўсёй планеце. І таму што мы падарожнічалі, мы пачалі эвалюцыяваць. Трошкі-патрошкі мы становились все мацней і мацней і умней. Нават наша імунная сістэма узмацнілась. Но калі мы скончым рух, скончым наше падарожжа, то ўсё гэта скончыцца таксама. Мы пачнем стагнацыю як віда, магчыма, нават рэгрэсію. Таму мы не можам проста сидзець у бункерах або нават у гарадах. Там цэлая усяленная за гэтымі храннымі хмарамі, якую я б хацеў бы адчыніць у адзін дзень. Ну гэта зараз немагчыма. Тады я хоць найбліжэй да яе падыйду, як я змагу. Забярусь на самую вялікую гору, так высока, як можна. Вітаю, Танікі Рос. Рух – це життя. Так. І буду глядзець на тое, што там за імі ляжыць за хмарамі. Усё, што я хачу рабіць. Вон тут.
Ну і ўсё гэта я хачу зрабіць з каханнем свайго жыцця. Яна насамрэч найлепшая скалалазка, якую я ведаю, і яна паказала мне прыгожасць гэтага месца. Моя зорачка шляхавая. Ну, яна мяне вядзе. Разам няма ніякай вышыні, на якую мы не можам узысці. Інтэрв'ю з доктарам год таму. Ведаю, што ты думаеш, чаму гэты бункерны завёз сябе доктарам. Не хвалюйся, ты не першы. Ну, супакойся, я сапраўды доктар. У меня нават ёсць медыцынская ліцэнзія. Нават улічваючы, што той дзяржавы, якая мне яго выдала, яна ўжо не існуе. Но гэта ж за штосьці-то і лічыцца. Но няма ліцэнзіі. Ну, і без ліцэнзіі, і без дактароў, і без гэтых. З ліцэнзіяй або без, усё роўна людзям зараз патрэбны лекары. Все хварэюць, ведаеш. Большасць самі у гарады прыходзяць, каб палікавацца, калі штосьці не так. Но для іншых, ну, для кагосьці гэта можа быць не опцыяй. Яны ў занадта дрэнным стане, так што я не хачу проста залішаць іх там паміраць, і ты ведаеш, што тады здарыцца. Ну і тады я раблю, што змагу, каб ім дапамагчы. У гэтых мясцінах я адзіны, на каго тут могуць палажыцца людзі. Калі я патрэбен, я намагаюсь знайсці кагосьці, хто можа мяне прывесці да пацыента. Но гэта насамрэч не самы прагматычны падыход. І мне кур'еры не вельмі падабаюцца насамрэч. Я чуў, што Брыджэс намагаецца зноў аб'яднаць всех у хіральнае сеціва. Но калі яно такое добрае, як я чуў, то гэта сапраўды зменіць справы тут. Я змог бы удалённа кансультаваць і вынасіць дыягназы, і нават назначаць гэтыя лекі без таго, каб выходзіць з свайго бункера. Спадзяюся, яны хутка яе дасюль правядуць. Так, чыпы, но я не здала там, по-моему, яшчэ чып, так што потым. Дарэчы, як справы, калі ты яшчэ тут, Кріос? Сейн Кріос. Цікава, гэта персанаж гульні? Ну, у Нікі, маю на ўвазе. Дед, что ты тут робишь просто? Не ты, дед Максим, ну так само летаешь. А там просто была голограмма деда. Так.
Чому ти там живеш? Ну хто тебе пытал там поселиться просто? За что? Чекайте. Вітаю, Мендрейк. Beginning scan. Ми тут робимо речі, доставляємо. Contaminated suit. All clear. Welcome. Все визготовилось. Серйозними справами займаємося. Иди сюда. Так, это мне не потребно, это так само не потребно. Хотя, мабуть, і потребно. Storing vehicle. Standing. Па-па! Хай ремонтується. Ми все одно зараз йдемо у гори. Beginning scan. Have a pleasant journey. Хоча... Давайте... Ось так ось хутенько зробимо. Order assigned. Beginning scan. Have a pleasant journey. Коли повишення до менеджера, чому принеси подай? Ну, тут ми готовуня така. Ну, до речі, ми вже погляділи, як можемо тут Lifted. робити. Ми можемо ось так ось. Піу. І можемо туди навіть. Нам туди не треба, нам треба ось сюди. Піу. Ось би там хтось. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapon. Так, тримайте свої ліки.
Excellent. Oh, by the way, you're... Мгм. do remember. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Так, ну отсюда я же больше Weapons никуда restrictions не... lifted. До речі, Beginning чекайте. scan. Scanning bridges ID. Сколько тут Verifying потрібно? ID. 240, Weapons 480. detected. Зараз. All weapons will be... Тыц. Тыц. Weapons restrictions lifted. Апгрейдим. Там просто подшвары, ну хотя у теорії я тут, мабуть, по-гарану не змогу їх обійти. Магчыма. Structure upgraded. Ну, мені треба сюди. Тут, коли я подумаю, тут буде снег. Ну, у Торі тут можна унизі пройти, но тут подшвары уже могут быть. Можна ось так пройти по шашу, ось тут добудовать шашу. Ось гэты участок. Ну, пойдем. О, мені хватить. Ура, я ще один прям добрий. Добрая частка побудована. Б'ю. Йдемо і ось так потім.
Флешка, а мне потрібна флешка. Ну, тут можна сховатися даже. Угу. Пригожее місце. Та печора. Дорі, я могла бы зараз взять цей грузовик. А як дорога вісіць у паветры. Гэта ўвогуле, глядзі, як яна наверх падымаецца. Гэта ўвогуле, наколькі я ведаю, гэтай хіралі, якой мы яе укладываем. Вось. І ён, як сказаць, ён, карацей, немного не по законам фізікі працуе. Я думала, может почакать, перечакать дождь, но я гляжу, ён тут уже сканчивается. Машина. Коли что, я взяла лестницу. Мы тут зараз поставим лестницу и залезем на этой камень. Коли мы просто не сможем залезть. Но мы сможем залезть. Нет, тайчики сюда. Фотограф. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will Ой, be locked блин, у меня until the флешбеки в point. этих Cargo verified. траншей. Перший сусветный. О, яго тут фоточки висять на стенах. Або у яе, мы ж не ведаем. Гэта фотограф або фотографка. Delivering cargo. You're from Bridges, О, right? гэта яна. You don't have anything else for me, do you? No? Okay. Never mind. Ну, ты больш нічога не замаўляла, прабач. Never thought I'd receive a delivery in such excellent condition. Угу. Hey, I have a favor to ask. Угу. Do you think you could find my father's camera for me? It's Найди камеру kind of моего a long story, but he батьки. used to conduct field research in the area. My father believed that the key to Ну, тут understanding the даследование Death проводил. Stranding was hidden here, somewhere in the Я caves верю, of что тут у Strahd. печорах ёсць ключ да разумення дэфстрэндинга. Но ён помер перед тым, як ён скончыў сваю працу, і ён залішыў мне усе запіси. І я знайшла кое-што, штосьці неверагоднае. Я пэўнена, што гэта тое, што шукаў мой бацька. Но я пакуль не магу зразумець, як яно павязана з дэфстрэндингам. Но мне патрэбна дапамога. Хтосьці, хто таксама бы на гэта паглядзеў. I spotted a group of armed men, and I panicked, dropped everything, and ran like hell. Thankfully, they never saw me, but when I stopped running, I realized the camera was gone, case and all. I've been trying to pluck up the courage to go and look for it Яна, ever карацей, since.
там все пофоткала, но я настратила камеру на территории мулов. And I figured, you being with Bridges and all, that you might have a way to pinpoint its location. Please, I'd give anything to have it back. I'm gonna put in the order. Please understand, that camera means everything to me. Until I know it's safe, I can't think about anything else. There's a terminal there you can use if you want to get started right away. Here. It's what I'd take if I were going myself. Knock yourself out. Good work. New order. Ну, пошли. Робимо ось так. Я поеду на базу, заберу свою зброю лепей. Ось, і ми тут... Не тут, ім там всім кое-што зробимо. Ну, тоді я візьму яшчэ один квест. І так само... І так само його виконаємо. Но все равно мы пойдем их фигачить в этот мир. Блин, жалею, что не взяла мотик сюда. На мотику тут путинку надо доехать. Ну на самом деле на меня не повинны спалить, потому что у меня нема ніякого грузу. Так что все повинно добре бути. Нормальное место.
bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Decontaminating system. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Ну ладно. А, окей. Возьмем шестинший. Так, ха-ха. Ну, не ха-ха. Ну, ха-ха. Ой, блин. Надо было себе сфабрикаваць. Хотя давайте спочатку поглядим, мабуть, тут хтосьці штосьці. Залишу. Хотя кераміка нам патрэбна, калі што. Дзе яна? І на усялякі выпадак гэта хай будзе. О. Все, я готова. Просто. Просто готова. Зараз мы всех там вынесем просто. Сапраўдная дорога, що ви тут? Мною особисто прокладенная. Не подобається їм дорога. Першие тут. Агенты. Что ты там стреляешь? Так, ну я чекаю вас, давайте.
Ні? Ні, так ні. Зараз, секундочку. Почекай. Ну, хай буде. Мгм. Я ліпі почекаю, поки вони до мене прийдуть, і потім вже буду з ними розбиратися. А то їх там турельки, мабуть, на базі стоять, вони там подрихтовані, а тут я не по одному до мене вибігають. І все. Все. Ну, мне подается это все. Больше до нас никто не прибег. Ну, мабуть, там на базе яшчэ ёсць. А так до нас яшчэ ўжо ніхто не прибежыць.
Ну що, пуньк, пуньк. Хотя... Керамика. Пробачте. Ну что, где наши наступные клиенты? Тут. Sam, did you find our missing cargo? Huh. It looks like someone's carrying it around. Проблемы вырашены. Та, причем тут я, ну так, я повыдавала дорогу, но я маю на увазі, што фізіка гэта не фізіка гэтага сусвету. Гэта не моя праца, гэта не моя выдумка. Мы можем разважаць на конт таго, што з'явілась такая вось гэтая, як яе, рэч у будучыні. Ну, як рэч пожахна. Так, 1, 2, 3, 17... А дзе яшчэ? Тут яшчэ павінна тады быць. Гэта мы дасталі. Гэта мы дасталі. Тут яшчэ одна. Тут яшчэ ворагі. Я думала, гэта ўсё.
що тут у нас? Ну, нічого з потрібного. Давайте просто для галочки я тут возьму, что можно. Поедем далее. Так, зараз я тут бачила ось ось. Ось. Тиц. Keep on keeping on. А, ну так, там навіть більше. Тут хтось є? Ага. Так, треба згодна. Я б так само заварила. Ничего, все? Все? That's all, folks. Great. Шо так далеко? Я думала... Ой, флешку мама не пропустила. Где моя флешечка? Вот моя флешечка. Ну, раз уж я тут забегла, давайте. Все, собираем все, что только можно, и едем до опошнего кэша. Тыц. Don't give up. Ну, я тут ворогов не бачу, так что вообще. Их тут и нема. У нас проблема. Нам не хватает места.
Ладно, зараз поспробуємо. Все. Все. Працює професіоналка. Так, мені зараз треба туди до фотографки. Видно, що я на этот мост поїхала. Мені просто він пригожим подався. У меня зараз батарея скончится. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Тримайте вашу камеру. Oh, wow. Thank you. I was afraid I'd never see it again. Ще камеру вашого батьки. Oh, thank God. It looks exactly like it always did. You don't know what this means to me. It was my father's idea to move all the way out here. Это была його He thought he ідея could get to the сюди bottom of the Death приїхати. Stranding all by himself. And we were right behind him. But
Ён хацеў дакапацца да ісціны Death Stranding, і мы яго падтрымлівалі. Ну паглядзі, што з намі сталася. Калі б цябе б тут не было, то уся яго праца была б страчана. Мы не можам гэтага дапусціць. Свет павінен дазнацца тое, што ён знайшоў. Прыяднае нас, мы станем часткай UCA. Шотган, райд шотган. Новый лор. Ну не, я думала, мы яе падлучым і зараз шашу пабудуем, а не, там яшчэ хтосьці у гарах. І мы зноў сустрэнемся хутка. Sam, it's Hartman. That camera you recovered contains some fascinating footage. The data stored on it was automatically shared with us after you added the photographer's shelter to the network, along with her father's research materials. Anyway, дадзеныя неверагодныя, якія яны з намі зараз падзяліліся. Based on my preliminary calculations and the photographic and documentary evidence in our archives, I would estimate the paintings to be in the region of 30,000 years old, if not older. The artists were likely Neanderthals or other precursors. Гэтыя наскальныя малюнкі, якія сфотаграфаваў і былі на гэтай камеры, ім як мінімум 30 000 гадоў. So how could the artists possibly have encountered dolphins? Answer: they couldn't. It is my belief that яны they had намалявалі approached дельфінаў, not но не проста дельфінаў, яшчэ і з пупавінай. And that would mean the Death Stranding is not the first phenomenon of its kind. That Ну it як яны has маглі happened пабачыць дельфінаў? before. Since the birth of our planet, countless species Яны не have маглі existed, іх ніяк from пабачыць, bacteria to і гэта dinosaurs. былі не Scientists дельфіны, have а tried to гэтыя mass extinction пачвары as з the Big пляжа. Five. But there Гэта have, значыць, of course, што been many other extinction events, albeit on a smaller scale. гэта значыць, што Death What if Stranding the уже artists здараўся were раней? trying to document one such event, that of their own extinction? It would be the first record in Earth's history of a Death Stranding. Короче, Death Stranding уже раней Also здараўся. lend credence to my theories. Тысячы гадоў The sooner таму. you come and connect me to the network, the sooner we'll know. Just imagine the mysteries we'll be able to solve. I'll be waiting, Sam. Wonderful news, Sam. BB-28's vitals І неандертальцы are nearly тады, within типа, optimal малявалі operating гэтых parameters. пачвар. Just before I called, it opened its eyes. It was looking all over. З Бібі as if ўсё searching добра. for someone. Ён адчыніў вочкі і як быццам шукаў For a кагосьці. moment, I think. І тады, калі мы паглядзелі адзін аднаго, на адну секунду я захацеў яго нават сябе заставіць, залішыць. Adjustments as needed. However, the fluctuating local chiral levels could pose a problem. Think you can bring one more site into the network? Once you have, and once I have subsequently confirmed that BB is functioning reliably, I'll release it into your custody. This is the last step, I promise. Just one more site, that's all we should need. Good luck. Так, апошні крок, нам застаўся апошні бункер або там штосьці такое. І тады... І тады Бібі да нас змогуць павярнуць. Вось. Deploying auto...
Угу. You're a saint, Sam. Угу. Флешечку расширили. О май гад, сколько всего. Thank you for your contribution. Шотган. Order assigned. Угу. Так, ну план зараз такий. Туди повернуться на шашу. Тут хтось ціні будував. Що гэта? Що гэта за анігіляторная пушка? Цікаво. Weapons restrictions lifted. І що гэта робить? Катапульта? Можно типа швыряться грузами. Окей. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Только мне бы... All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Мне бы Bridges. генератор. Так, тут ніхто не будував генератор. Зараз почекайте. Побудую тут генератор. Тільки спочатку його візьму отсюда. Тиц. Ой, и заберем весь ваш хералий. Якого и так мало, ну ладно. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam. Weapons restrictions lifted. Будуйся, заряжайся. О, блин, долго. Я пойду харбаты засорблю.
Блин. Поедем. А, ось тут був генератор, но я, магчыма, да яго б не даехал. Так что добра. Нормально. Все нормально. Я на самом деле горбатый не зробила. Только поставила кипятиться. Ось. Шо? Я еду. Привіди. Не бачите, тут якби это хуткая трасса. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Отчиняйте, давайте, худшей. Тягник где? Contaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hey, Sam. We would... What? I mean... Thanks, Sam. You're an inspiration to... Good work. New... Так. Ну, по идее. Не. Так. Гэта ідзе сюды. Гэта ідзе сюды.
Почекайте. І гэта ўсё. Мы зараз... Order assigned. Мы зараз... Хаця вось гэтая вось. Так. Так, що я хотіла? Это сюда. Ой. Сюда. А с собой возьмем вот это. Все. I am ready. Storing vehicle. Thank you for your contribution. Beginning scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scan bridges on. Ми, до речі, зараз по сюжеті йдемо. Сколько тут почварів вогню. Прям тут. О, слабаки оставили это грузовики. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying our pleasant journey. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Sam Bridges, there's someone we need you to deliver a package to. She's a strange bird that lives even higher up in the clouds than we do. And the research she's doing, well, it's out there and then some. And we're talking straight up occult stuff, though she wouldn't be very happy hearing me say so. She claims she's delving Праця якась дзіўная персона, яна акультная, яна жыве нават за вышэй, чым мы. Я ў гарах знайшоў гэты каменьчык з адпечаткам рукі, і калі я распавёў ёй вельмі спадабалась, і
Ну ось, я передаю його Joining ёй. ACA has opened my eyes to a few things. Like how there are all these people out there trying to make sense of the Death Stranding in their own way. Sure, her ideas may sound like the ravings of a lunatic to me, but they clearly mean something to her, and I'd like to help her out. With your assistance, that is. You'll find an official order on the terminal. Караце, якось дзіўная ледзі, якая там уся пра космас, пра вось гэта вось всё. Ён сказаў, нават у акультизме яна штосьці робіць. Thank you for coming. To think you got this here without so much as a single scratch to show for it. You gotta give me a few tips sometime. By the way, I got you a little something. It's not much, but if it makes your life easier. О май гад. Мне не треба. Это ваши крутые крюки. Good work. New order available. Капец, сколько гэтых камней. Я думала, один маленький каменчик, а тут, блин, целая гэтая лайно, прабачце. Sam, it's just like the one at South Knot City. A vortex loaded with so much chiralium that it's almost off the charts. Сэм, знову такая же навальница. Она все ближе и ближе до нас. Я не могу її побачить, но дадзены не хлусіць. Гэта той же феномен, якой тады тебе у вайну закінуў. Another supercell. I told you it was the same as before. Mama, is that you? You got me, Sam. It's been a while. But not really. Mulligan, Lochno, we're the same. One body, one mind, one being. Караце, яны аб'ядналіся у аднаго чалавека зараз, окей. We're all connected. Remember that. Order assigned. Давайте я возьму тележку и на тележке это повезу. Як ідея. Тыц-тыц. Тады, мабыць, возьмем рэчы, калі нас зараз зноў закінем.
кудысьці у дрэннае месца. Так. Ну, пойдем напрямки. Я не ведаю. Я не ведаю, як па-іншаму. Так што пойдем. Ну, по-доброму трэба было б выканаць такія гэтыя дастаўкі да вось гэтай інжынеркі, якая вось тут у гарах, каб яна... Дзякуй, но я тут вверх іду, я ўніз магу. Спусціцца, калі што, ну, выкарыстаць гэтую тележку, як скейтборд. Карацей, по-добраму тут трэба было выканаць яе квесты, каб у меня зараз быў гэты экзаскелет, якой мне дапамог бы зараз ісці по гэтаму снегу. І я бы тут хутчэй бы хадзіла. Вось. Но нічога, нам і так добра. Блин. Блин. А, не блин, нормально. Ну куда ты идешь? Просто хочу подобрать, я хочу. Мы тут обойдем. Або не, або обов'язково прям туди до пешвар спускатися. О! А зараз ми кое-що зробимо. Тады раз гэтая рэч тут лежить. Без дела. Нормально. Construction complete. Пытанне, чаму гэта тут не вісіць? Ой. Просто на секунду поглядела ў тэлефон і вось накрыла просто.
Я навіть не бачу, куди йти. Пошкоджено все. Де я увогуле? Контейнером хана. Пец. Я не ведаю, як тут по-іншому. Ну, я маю на увазі, як тут зробити так. Де вугля? Калі б не гэты сканер, я б не ведаю, што б я тут зараз рабіла. Так, кажусь, я на гэтым хрыбце. Якое сеціво? Якое сеціво? Пошкоджились боты. Новые пронаем. Збяры, калі ласка.
О май гад. О май гад, я спажалась, што вось гэтай сінія палоскі, гэта вось гэтыя стрэнды ад пачвары, што яны везде. Я такая, шо? Просто я сама себе напужала. Ну, зато криштальчиков мы забираем. Ну что ты спотыкаешься? Обо что? Да ну все. Мы пришли. Тримайся, тримайся. Спиритуалистка. Все, я стомилась. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Так, все, подлучайся до Сетева, я больше сюда не пойду. Только летать буду, все. А, гэта сестра косплеерши, божухна. Яна нам і про її розповідала. Тебе треба з її йогою позайматися. Все таємниці космоса ми розгадаємо з гэтымі каменями. Я не ведаю, що там ад іх залишилось після гэтай пургі, куди ми потрапили. A source of untold power? How else do you think that chiral network of yours works? But I digress. Show me the stencil. Короче, яна класічная вось гэтая жанчына. Як па-твойму гэтыя ваши інтэрнэты працуюць? Гэта ўсё... Як гэта? Гэта ўсё магія космоса. Connect me to the cut. У вас там, сподіваюсь, не переохолоджування дупи не здарилось просто після гэтага. Now I have everything I need to date the stencil. Once I have my results, I'll share them with you and your colleagues at Bridges. You've done a good thing, Sam. If you find anything else, be sure to bring it straight to me. I'll be waiting. You should take this. Я не буду чекать заказов до тебе. Не повешу, ніколи.
Until we meet again. Вузол my friend. кохання, дякую. Sam, it worked. Сем, спрацювала. BB-28 is in excellent condition. BB-28 No evidence у, of lingering attachments or у homesickness. найлепшим стані. Perhaps its memory was erased after all. All that Махчима remains ўсё is ж for таки you to hook it атрымалась up and сцераць take it яго for a run. успаміны. I was hoping to return it to you as soon as possible, but I don't want to. I mean, I do, but it's a little more complicated than that. Я спадзяюсь, што паверну яго тебе як толькі зможна, но я не вельмі хачу, або магу. Ну, ты, магчыма, чуў, што там што горад зараз у гэтай навальніцы хіральнай, но я не магу павярнуцца туды. Так што я застряў зараз звонку горада. Пачнём. Всё, Сэм стомился, я стомилась. Просто все мы стомились. И он сам встал. Я ничего не робила. Угу. Не-не-не, гэта не сюжэтная. А дзе сюжэтная? Угу.
Ой, пробачце. Ну капец. Меня зараз дала, до речі, ачивку. Бібі, мост паміж гэтым светом і іншым. Ну все, яго зараз Бібі забрала з намі. Гэты прыход. Або гэты тайм, господи, вормхол. Дыру у прасторы ў часе. І як быццам да гэтай лялькі шупаецца зараз пад унізе яго узяла пад вадой. Так. Бачна, што Кадзіма хацеў зрабіць Silent Hill новы. Ну і пачаў яго рабіць. Эпизод 7. Клиффорд. Ну, это уже другая мировая, трехсусветная, пробачься. До речі, не ведаю, что за место. Сэм. Дэдман. О, дякуючи Богу, я до тебе дозвонился. Где ты? Я не ведаю. Я бачу танков, солдатов. Ось, уніформи подобні на уніформи другої сусветної. Ти бачив чоловіка з солдатами? Того чоловіка, про якого ти нам розповідав?
Той, який шукає Бібі, ён, магчыма, Without BB, it'll be hard to find. тільки праз яго ми повернемося назад. Where should we meet? Is there anything unusual or distinct near you? I'm in the sewers. Hang on. I can see a tower through a hole. A square tower. Right above my position. Gotcha. I'll find it and search for a sewer entrance. Can you sit tight for now? Gladly. I won't move an inch. Yeah, well, if I'm slow, you might have to. What? That warrior asshole. He wasn't after me. He was after BB. Fuck me. Right. If he's looking for anyone, it's you. Oh no. Hurry the hell up, Sam. Keep it together. I'm on my way. And don't hook up BB either. You'll lead him straight to you. Oh boy. Not that you would, since you hate them. I just did because I was scared to death. Disconnect, now. Already done. Don't let him take BB. How? If he shows up with his soldiers, what do you expect me to do? Fight back? If I have to choose between BB and myself, well... You won't. I'm ending the call. Sam, it's not easy being me. No wife, no children, no friends. And so I sought solace, sought company in the dead. Over time, I made them a part of me. 70% of who I am today. But meeting you has opened my eyes. You're very special, Sam. Короче, без Бібі ми не зможемо змагатися супроти їх всіх. І тому нам зараз треба знайти ось гэтага Дедмана, тому що його Бібі. І, ну, до речі, ён падлучыўся. Ён уже падлучыўся да Бібі, і, магчыма, яго ўжо адсканавалі ворагі. Так, зараз немного зробім. Вось так. А, у меня забрали всю мою снарягу. Ну, вось я штосьці знайшла. Угу. Добра. І напрыканцы Дэдман мне ще сказаў, што у яго няма ніякіх сувязяў, няма там ні жонкі, нікога. Вось, і... Ну зараз, вось пасля... Вось яго вопыта... А, ну і тое, што Дэдман на 70% гэта з іншых людзей. Як это складзен з іншых людзей, то бок яго, мабыць, органы яго. Блин, ён тут. Ён тут, і гэта... Это недобра.
Як? Що від мені хотят? Натискайте на левый крестовину, каб свічнуць радек у режим Spotlight. Фонарик. Режим компаса. Тобто можна від першої особи поглядеть, що перед нами. You did good, Lou. I'll see you soon. Lou. Я бачила наприкінці щось червоне. Я зараз спеціально, коли що вимкнула. Это... Фонарик. Наверх нельзя? Где она? Та я шукаю. Я тут была. Ой, зараз його заберуть. Його нам отдасть дитя і його так назад, так хренак. The little one should be working again. Let me see. Ён павінен працаваць, дай-ка пагляжу. Oh, well then. О, вось так вось. Maybe this is a special beach for soldiers. Мабыць, гэта незвычайны пляж для салдатаў, якія тады памерлі. Я здзіўлен. Я думаю, што ты пакінеш дзіця ўжо. Ніколі. Інструменты ніколі не пакідаю. Так, вы ўсё яшчэ успамінамі абменьваецеся? Бачу. Будь тут. Магчыма, мне трэба яшчэ успаміны паглядзець. Ведаеш, сам я пачынаю разумець, чаму ён так важен для цябе. Гэта проста інструмент. Жыццё і смерць гэта няма... павінна не мець ніякай вагі. Гэта дзіцяці, гэта не проста інструмент. Завуць Лу. Лу? Ну, добрае імя.
Короче, Дэдман такой, я пачынаю бачыць сувязь, што сувязь паміж там істотамі гэта незвычайная рэч, што гэта не проста інструмент. Окей. А, вежа. Угу. Он говорил, что ён каля вежы. We need reinforcements. Get back out there. Угу. Where's my baby? Як сюди наверх трапить? Warm up! Hack it up. Light him up. Full retreat. Full retreat. We need reinforcements. Go, go, go. My baby. Ugh.
Где он? Он наверху. Давно меня зараз заб'ють. Дрэнное место, я его не бачила, просто цудоўна. Engage on sight. Hunker down! Engage hostile. Stay focused. We need reinforcements. О, шикдаун. Back out there. Where's my baby? Так. Get my baby. Where's my baby?
А дзе ён? Я не буду з імі змагацца, калі гэта не ён. Open fire. I want that bastard found. Дзе ён? Disengage. That's gonna work. Що робіть? Я подбежала его ударить, меня как быццам... Мабуть, я другую гранату еще кинула. Open fire. Яны таксама кидаюцца гранатамі. Вітанкі. О май гад, дякую вялікі за рейд. Я уже немного стомилась, мы тут покутаем немного. Калавы не ведаю. Магчыма. Вон яны, блин. Насамрэч, мне падаецца, я ведаю тактыку супраць іх. Гэта проста бегчы за ім. Калі вось ён вось так вось іх ресае, то закідваць іх гранатамі і адразу ж яго. Не! Где шотган? Где шотган? Ладно, пофиг. Ну все. Рип. Карацей, так, страта такая, я бегу адразу за ім. І калі ён лесаецца, просто адразу гранаты спамлю. Таму што, ну, ён лесаецца і адразу спаміць побач з сабой ворага. Вось.
place to hide. Так, где он? Ну, я ведаю, што в адкрытую так бегчы гэта такое сабе на высокай складанасці, но все роўна. Просто... Get down! Take fire. Get down! Да, боже. Я уже просто стомилась, я такая, хутчэй, заваливайся, а ён не заваливается. Ну, лепшая спроба была першая, где я такая супер осторожно по стелсу. Подыми. I want engage in sight. Taking fire. Не, по ідеі, гэта другая сусветная. Вставай, вставай, нам треба бегче. We need reinforcements. Move. Так. Хотела сказать, як бачите, но вы не бачите. Open fire. Бегаем до хилки. Open fire. Ракун Сіті. У кого яшчэ які ставки? Ну же. Не, все, я дед. Побачите? Ну я дед. Where are you, baby? Where's my baby? Get down!
Taking fire. Ось бачите, скільки він спавнить? Дренно. Все. We need reinforcements. Move. У мене нема. У їх є. Where are you, baby? Зараз гэта меня спалить. Так что я к судону. Ладно, не гэты. Вось гэты. Это гульня и слово честность. Не все валим. Тут насамрэч трэба просто вычислять, где гэты Мэтс Микельсон. И его фигачить, потому что ён их просто спамить, я говорю. Привет, ён их спамить. О, вон ён. Я просто памятаю, на нормале гэта вельмі лёгка праходзіцца, потому что ён типа нічога у тебе не дамажыць. А тут яны вельмі моцна дамажаць. ПГшник. Дым. Кидай, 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 кидай гранату! Он не хотел кидать гранату. Ну, бачите, сколько? 3 гранаты и обоймы 2. Просто треба його так споймать, каб я была за укрытием. И вороги были в одном месте.
Where's my baby? Праблема, што ён спаміць гэтых вось. Так, ціха. Take cover! Бля, кидай нормально, кидай нормально. Вторая. Мне падаецца, тут на высокай складанасці у яго фаз 4 мінімум. My dear. Get my baby. Так. Зараз меня спалит. Меня спалили. Микельсон там наверху, блин. Где он? Tracks on target. We're falling out. We need reinforcements. Get back out there. Так, менеджмент. Тыц. Тыц, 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 тыц.
Тыц, тыц. Тыц. My dear baby. Where's my baby? My dear baby. Блин. Хотел взять ГТ. I was born. Right. Ай, взять гранатки, но нажать там вороги. I want my baby back. Вон ён. Так, ну ты месцы, я памятаю, як мы зрабілі, і все добре было. Зараз. Пераможыце таемнага чалавека. Фух. Перамаглі. Дзякую яшчэ раз вялікі за рэйд, Рэйвен. Так, растягиваю спину. Дзякую, дзякую. Maybe this is all my fault. Бібі, гэта моя віна. Я ніколі не павінен быў цябе у за гэтыя краты сажаць. Або аддаваць цябе за гэтыя краты. Вязніцу, так, у вязніцу. Брать ДС-2 не ведаю. Калі тебе один падабалась. Сюды. Панель бяспекі адключана. Хтосьці прабраўся. А я не ведаю, ці падабаецца яна мне, яна дзіўная. Ну, а я ведаю, мне падабаецца. Новыя дадзеныя для інтэрв'ю. Это як чорны квадрат Малевича. Ну так.
А хто нас данёс? Дзе мы ўвогуле? Лу. Lou? Lou? How's little Lou doing? Як малышка Лу? No response. Як у яе справы? Няма Well, адказу. look at that. That child's taking a shine Ну, to me. паглядзіце на гэта. Я падабаюсь You two were out cold, so дзіцёнку. I had you brought here. Вы двое Whatever you did былі back без there returned us to our сознання. own world. Ну, я вас сюди повернув. Ти був прав. Ти повернув нас до нашого світу. Усе твої речі у твоїй скрині. Ти спав як померлий цілий день. Я вже був у столиці. Фреджел вельми добре нам допомагає I owe you an apology. своїм пляжем. Lou was the name you Сэм, were я going to give повинен your own baby if he'd had me. прибачитися I should have перед pieced it тобой. together sooner. Лу, гэта ж тое імя, якое ты хацеў даць свайму ребёнку, калі б I ён found выжыў. some records from 10 Я не years ведаю, ago. пра што ты гаворыш. Я знайшоў дадзеныя пра 10 гадоў таму. Пра смерць Young woman in the prime of her у life. сярэдзіне горада. Nobody knew Маладая until it was дзяўчына, too late. ніхто не ведаў, Войда. што з ёй здарылася, калі ўжо Her было husband, занадта who was a позна. member of Bridges, Войда, от had duels. выбух. He tried, but he Яе couldn't муж, get to her in time. ён быў супрацоўнікам Bridges, у яго былі здольнасці The whole думаць, town ён was не wiped смог off да the яе leaving nothing but a дабрацца. big crater in him. Because he was a repatriate. І ён быў адзіны выжыўшы тады, таму што ён быў Did the man hide рэпатрыянтам. his wife's body on purpose? Людзі хацелі адказаў, схаваў ли чалавек цела сваёй жонкі спецыяльна. He was І easy to ён blame. таму і быў And people адзіным And pretty падазорным. soon, they were blaming І людзі Bridges too. пачалі абвінавачваць The man яго ў felt гэтым. responsible. І So he абвінавачваць Bridges. Ён And his wife, who died, адчуў was Lucy. тое, што гэта была яго she'd been віна, pregnant, poor woman. і сышоў. Жонку звалі Люсі, яна была цяжарна. Lou. І яны збірались назваць ребёнка Лу. Гэтага не было. Но было ж. Прэзідэнт Стрэнд распавяла мне. She talked about you all the time. Яна заўсёды пра цябе гаварыла. You didn't have to cut all ties and walk away, she said. Яму не трэба было з намі Calm абрываць down, Sam. сувязь і Take a сыходзіць. seat. Супакойся, Сэм. Сядь. I told you before about my body. Не, яны ўжо 70% ходзілі, і так я harvested from праходзіла. cadavers. Я же гаварыў, што 70% майго цела гэта не маё, гэта донарскія It's one I органы. made up. Ведаеш чаму? Таму што гэта гісторыя, я яе The truth выдумаў. is, Па праўдзе, I'm Frankenstein's monster. я пачвара Франкенштейна, Artificial. Grown from Штучная. pluripotent stem cells. And when вырашаная that ў vital прабіркі. spark didn't manifest in all my organs, they replaced the defective ones with those of the dead. I never І калі had a майго birthday. органы не запрацавалі, іх змянілі на органы памерлых людзей. No car. У меня няма дня народжання. Таму у меня і няма пляжа, у меня няма People born К. with the Я traditional памерлы way had чалавек. beaches. You have one. Все народжаныя людзі, у іх ёсць But I пляж, have у no цябе ў such Бібі. connections. Но у меня няма такіх сувязяў. No mother. У меня няма маці, No afterlife. няма No beach. таго жыцця, няма пляжу. You see now why I'm so obsessed with it all? Бачыш цяпер, чаму Why я I так joined хачу, Bridges? чаму я так зацыклена гэтым, чаму я прыяднаўся да Now, that Bridges. was an awful beach. Гэтае поле бою, гэта быў пляж, но дзіўна, я не... I've never felt that before. Мне ён не такім жахлівым паказаўся, таму што ты прыйшоў за мной. Я ніколі гэтага не адчуваў, сувязь з кемсьці. Ты мог проста сысці. Wasn't anything to walk away from. It's not like I was ever welcome Прэзідэнтка there. была права наконт цябе. Come on. Even I was welcome. Ён такой, я нічога, мне не трэба было многае абрываць, я не был прыданы It's an там не old да dog чага. tag. US issue.
Дарэчы, гэта тое, што засталось там пасля шторму. Кліфард Ангер на жэтоне. Я праглядзеў яго ў базе дадзеных. Вось што я знайшоў. Ён быў спецыяльным аператыўнікам амерыканскай арміі. Змагаўся ў Косава, у Іране, у Афганістане. Так, гэта ён. Гэта ўсё, што я знайшоў. Магчыма, ты... ладно, яны пойдуць сюды ж. Не пойдуць. Іх больш не будуць падслухаваць. Ён такой схадзіў у дождж, ты весь забруджаны хераліем пасля навальніцы гэтай. Окей, пойдзем. Так, спачатку чытаем все, што нам зараз навалілі весь лор, або ідзём у душ. Хто як думае? Стабілізатор, дзякуй, не трэба. Можна змяніць колер Не, нельга, блин. Ну, тады пачытаем. О май гад, колькі ўсяго. Новый квест по киберпанку. Ну, сайт-квест. Та-та-та-та-та. Зноў чып трэба знайсці. Рэчы з таго доміка, якой снёсло гэтай навальніцай, штормам. Трэба сабраць і павярнуць. О, у нас нарадзіўся хлопчык. І з маці таксама ўсё добра. Та-та-та-та-та-та. Пальчаткі мы выкарысталі, все добра. Абережна white-out якойсьці. Надвор'е дрэннае. 0 бачнасці на гарэ. Ну так, мы там ужо былі. Я просто подказываю, як там можна хадзіць, калі нічога не бачна, компасам карыстацца. Сувязі трымаюць нас жывымі.
інструменты дапамаглі жонкі горнага гэтага скалалаза. Ты ведаеш, што гэта моя жонка, якая распрацавала гэтыя інструменты? Медыцынскі тэрмінал выкарыстоўвае тэхналогію голограм і біопрынтер быў пабудован на той жа ўжо існуючай тэхналогіі хіральнага прынтера. Розніца відавочна ў тым, што гэта мадэль можна выкарыстоўваць для сінтэза лекаў і арганічных рэчаў, арганічных кампанентаў. Раней моя жонка жыла ў горадзе, яна працавала там як даследчыца, но калі я ёй прапанаваў пераехаць, каб дапамагаць людзям у бункерах, яна была рада пайсці за мной. Як мне пашанцавала і нам всем, таму што бункерныя не могуць выжыць у ізаляцыі, і я таксама не магу. Няма сэнсу быць доктарам, калі цябе некага лекаваць. Нам трэба пабудаваць і ўзмацняць нашыя сувязі усіх відаў. І ты нам дапамагаеш гэта зрабіць. З тваімі дастаўкамі мы будзем расшыряць хіральнае сеціва, но не памыляйся, сувязі паміж нас робяць нас мацней. Ну ты ж гэта ўжо ведаў, не так ли? Тэрмінал працуе за сеціва. Ну, гэта жонка нам зараз піша яго. І цяпер, калі мы ў сеціве, доктарам цяжэй будзе ігнараваць хворых. Раней у іх быў такой настрой, што не бачу, значит не існуе. Ну, да тых, хто хварэў за гарадамі, дзе яны жывуць. І майго мужа ён враціў з гэтага. Ну, яму не падабалась гэта палітыка. І таму мы сюды і сышлі. У гарадскіх лекараў не было ніякага састрадання. Яны проста гаварылі людзям прыходзіць да іх. Ну і відавочна, калі людзі не маглі да іх дайсці, то гэта больш нагружала службу па пазбаўленню трупаў. Мяне вельмі натхніла яго натхненне яго прафесіі. І таму я нават двойчы мне не прыйшлось думаць наконт таго, каб прыяднацца да яго, або нават пра тое, каб выйсці за яго. І таму я распрацавала гэты тэрмінал, якой будзе дапамагаць нам лячыць людзей удалённа. Пакуль у нас ёсць толькі адзін, но калі ўсё пройдзе добра, то мы зможам іх вырабляць масава. І мы зможам дапамагчы многім людзям. Не толькі калі будзе існаваць хіральнае сеціва, каб усё прыяднаць. Так што працягвай яго будаваць, ён дапаможа нам вельмі моцна. Ад фатографкі. Тата бы мной гардзіўся, або табой, не ведаю. Даражэнькі Сэм, я была правана наконт камеры.
здымкі былі неверагодныя. Ты бачыў гэтыя малюнкі кітоў і дельфінаў, якія былі намалёваны ў тых печорах. Магчыма, яны былі намалёваны неандерталамі. Я не разумею тую важнасцю гэтага ўсяго, но гэта тое, чаго шукаў мой бацька. Я не думаю, што я калісьці была так шчасліва. І ўсё за цябе. Тата таксама быў бы рад, я ўпэўнена. Дзякую цябе вельмі. Ведаеш, моя маці чуць не звар'яцела, калі я там выходзіла у небяспеку. Ну, гэта толькі пацверджае кошт гэтага ўсяго, вартасць гэтага ўсяго. Наконец-таки я штосьці зрабіла, і я магу зноў гэта зрабіць. Магчыма, там яшчэ ёсць таямніцы захованыя, таямніцы Death Stranding. Но я буду больш абярэжная, но я павінна туды павярнуцца і знайсці іх. Я тебе напишу, калі што. Ну все. Это мы уже доставили. Так, зноў фігурки. Prime 1, студия 1/2, масштаб статуя Люденса. Калі легендарны стваральнік відэагульняў Хідео Каджыма хацеў заказаць статую Люденса, сімвала і маскота студыі Кадзіма Продакшн, ён пайшоў напрамую да майстера такіх фігураў у студыі Prime 1, хто стварыў гэты неверагодны шэдэўр. Персонаж Люденса заснован на тэорыях датскага філосафа Йохана Хізінга. І ідэя Homo Люденса, або чалавека, якой гуляе, давайте все працягнем гуляць, каб чалавечства эвалюцыянавала. Sentinel 1/6 экшн-фігурка Люденса. Люден сімвал і маскот. Homo Ludens гэта я, чаму ты? Гэта мы все мы. Гэта маскотка Кадзіма Productions, 1/6 у маштабе 1/6 мадэлька была створана вядомым японскім стваральнікам фігурак Sentinel Miniatures, виробником. Extra Vehicular Creative Activities костюм, якой ён апранут на яго, быў воссоздан ва ўсіх дэталях, якой дазваляе яму не хвалявацца і ісці туды, куды ні адзін чалавек да яго дзе не быў ні адзін чалавек да яго, і гэта пашыряць гэтую малітву гульні. Ну, господи. О, новый мотик Kawasaki Z1 або 900 Super 4. Модель арендавана на экспертаў, створаная Kawasaki ў 1972. Яго мэтай была захапіць западныя рынкі. Это быў першы Kawasaki і першы японскі байк, якой выкарыстоўваў DOHC 903 CM3, паўветранае ахалоджванне інлайнавае, прабачце, у інлайнавым 4-цыліндровым рухавіку. Яго вельмі моцная хуткасць на той момант зрабіла яго каралём шаш. Ну і таксама яго любілі за яго прыгожы дызайн
і трубы, якія ну, такі характэрныя выходзяць з газавага танка. І таксама кур'еры яе любілі, якія заўсёды шукаюць самыя хуткія з магчымых мадэлей. Тады Кавасакі зрабіла сябе номерам 1 для Full Throttle гэтых пакатушак. Інтэрв'ю тут много дадалось. Малюнкі у пацёрах дрэўнія. Год таму артыкул быў напісан. Малюнкі ў пячорах дазваляюць нам пабачыць, як у акенца у жыццё нашых дрэўных людзей, карацей. Як яны жылі, што яны рабілі, якой быў іх досвед. Некаторыя нават захавались і на нашым кантыненце, но большасць была страчана ў войдаутах, у выбухах, у дэфстрэндзінгу. Самыя старэйшыя малюнкі датуюцца 64 тысячамі і 800 гадамі і болей. Но все гэтыя, но большасць іх былі ў Еўропе. Што з імі здарылася, мне цікава. Іх таксама знішчыў гэты івент анігіляцыі. Калі не, то мабыць, гэтыя пячоры зараз поўныя біці. Існуе ли ўвогуле Еўропа нават? Магчыма, гэтыя каштоўныя досведы былі поўнасцю страчаны для нас. Ну ладно, працягнем. Першыя малюнкі, магчыма, былі зроблены неандерталамі. І у нас ёсць фота, яны малявалі гэтых аленяў, бізонаў, лашадзей, канёў. Ну і таксама паміж гэтага былі яшчэ малюнкі вялікіх рук. Магчыма, такім чынам яны падпісвалі свае малюнкі, ну, адпечаткамі далоняў. Но магчыма, маглі ли гэта быць далоні ад біці, ад прывідаў. Магчыма, нашыя древние сваякі намагались нам штосьці падказаць або папярэдзіць нас наконт чагосьці. Або, мабыць, я далёка ўжо так думаю, надумываю себе штосьці. Вось. Інтэрв'ю з прэперам фатографка. Маці яе. Год таму. Мы недавно сюда съехали. Мы жили ў горадзе. Пакуль муж не сказаў, што нам трэба сысці. Ён вельмі настаивал, і ў мяне не было выбора. Ён сказаў, што яго горад ужо... яму не падабаецца жыць у горадзе. Ну, я не магу сказаць, што я яго не разумею. Для мяне сам дождж не вельмі праблема, но гэтыя прывіды...
Но я магу бачыць, як камфортнае і бяспечнае жыццё яго удушала. Наша дзяўчынка, магчыма, шчасліва і здарова, но мы гэта выключэнне. Вельмі мала людзей зараз нараджаюць дзяцей. Ну і я бачу чаму. І не трэба быць, і не ведаю, не трэба прадказваць будучыню, каб бачыць, куды свет кіроўваецца. Муж гаворыць, што мы ўсе накіруемся да вымірання, і ніхто нічога не робіць на гэты конт. Людзі абіраюць проста захавацца і проста перачакаць усё. Но калі мы не знойдзем, чаму дэфстрэндзінг здарыўся, і не пачынім усё, гэта ўсё, што нам залішаецца. Ён так часта гаворыць. Магчыма, ён проста чалавек з камерай, но як мінімум ён штосьці робіць, штосьці даследуе. Ён пачаў браць з сабой дачку апошнім часам, навучае яе, усё, што ён робіць, фатаграфаваць каменчыкі, муралы і іншае. Я рада, што яны разам, і я не ведаю, добра ли гэта для яе навучання, но я ўсё яшчэ ненавіджу, калі яны выходзяць і залішаюць мяне тут адну, не ведаючы, што з імі там здарыцца. Інтэрв'ю вось гэтай сястры касплеершы, якая па духоўным практыкам год таму. Ніхто не можа нам аб'ясніць дэфстрэндзінг, патлумачыць дэфстрэндзінг, і я сумняваюся, што хтосьці калісьці гэта зможа зрабіць. Дакладна не з навукай. Навука падыходзіць толькі для назірання, вымярэння, аб'ектыўнасці. Вы можаце назіраць і вымяраць колькі хочаце, но гэта не прывядзе вас блізка да паразумення. Інадзі вам трэба адчыніць свой разум і адчыніць сваё сэрца, шукаць душы памерлых, паслухаць хвалі пляжу. У дрэўнасці не было бар'ераў паміж светам памерлых і нашым. Людзі свабодна перамяшчались паміж зямлёй і космасам і светам памерлых. Тое, што для нас міфы і легенды, гэта проста запісы тых падарожжаў. Мои даследаванні толькі пацверджваюць гэта. Піраміды Егіпта і Мезаамерыкі, Стоунхендж, все гэта брамы, пабудованыя людзьмі, каб патрапіць на пляж. Ты ж бачыш усю гэтую мудрасць дрэўніх, і як гэта зараз усё рэлевантна. Людзі у вашай арганізацыі Bridges павінны гэта ведаць, памятаць аб гэтым. Ой, прабачце, тут яшчэ інтэрв'ю. Гэты манхэттанскі выбух. Карацей, мы тут уже вычыталі раней, што калі вось першы стрэндзінг пачаўся, то прэзідэнт Амерыкі сам санкцыянаваў эксперыменты на манхэттанскім востраве вядомым, дзе там распрацоўвалі ядзерную зброю ў 60-е, 50-е, вось гэта ўсё. Вось, і не першы, а тагдышні прэзідэнт Амерыкі памер там, таму што там знаходзімся, дзе былі гэтыя эксперыменты. Вось, і тады прям супер-пупер выбух здарыўся.
невядома адкуль, якога пекла. Это былі апошнія слова доктара. У той час ніхто не ведаў, пра што ён гаворыў. І шчыра гаворачы, тады ў нас былі іншыя праблемы. І яшчэ, што гэта эксперыменты, яны былі нейкім чынам павязаны да вось Бібі і да вось мацярэй, якія, калі што, Бібі, вось гэтыя дзеці Брыджы Бэйбіс, які мы выкарыстоўваем. І вось наш, якога мы носім, ён з утробы ўжо памерлай маці, у якой мозг памёр, вось, но яе трымаюць на апаратах жизнебяспекі. Вось. І таму гэтае дзіцяці можа бачыць прывідаў, таму што яно нарадзілася паміж смерцю і жыццём. Вось яе выкарыстоўваюць як немаўлят гэтых выкарыстоўваюць як інструменты. Ну не суть. І што вось гэты Манхэттанскі праект, дзе вось і памёр прэзідэнт тагдашні, яны вот эксперыментавалі вось гэтымі жанчынамі і з бібікамі. І што гэты вось доктар, ён быў экспертам у кесаревым сячэнні. Но тады гэта была незвычайная працэдура. Ён апераваў на маці, якая ўжо 7 месяцаў, якая была 7 месяцаў цяжарная, і у яе здарыўся нешчасны выпадак, і мозг памёр. Но яе трымалі на апаратах жизнебяспечання, но так як яе ціск кравяны памяншаўся, і дзіцёнак паказваў знакі барыкардіі, было вырашана аперировать. І гэтая працэдура транслявалась у іншым медыцынскім інстытутам у вельмі зачыненым сеціве. Но мы, дзякуючы Богу, записывалі ўсё, што тады адбывалася. З таго футаджа першы, у мяне калі 4 гады таму была дэпрэсія, я гэтую песню ўключала, толькі так заснуць магу. Ну вось, яна адсюль пайшла. Ладно. Так, секунду. Ага. Карацей, спачатку все пайшло добра. По плану было дастаць дзіцяці з утробы і адразу яго памясціць у NICU або CU, дзе ён бы далей вынашваўся, ну, у інкубатар, карацей. Хірургу патрэбна было перад гэтым перарэзаць гэтую пупавіну. І ў гэты момант усё змяніў. У той момант, калі рука хірурга дакранулась да пупавіны, у гэтую ж секунду ён сказаў свае апошнія словы: якога пекла. Пасля многіх тэстаў і эксперыментаў напрыканцы ўсяго мы прыйшлі да такіх вывадаў, што гэты інцыдэнт гэта была анігіляцыйны івент, анігіляцыйны выбух, якой здарыўся, калі пры кантакце доктара з чымсьці або кімсьці, каго ён пабачыў, калі дакрануўся да пупавіны. Но напрыканцы стала відавочна, што гэты доктар гаварыў пра біцці прывідаў, і ў той час ніхто не ведаў, што гэта за істоты, і ніхто не мог патлумачыць,
чаму гэта здарылася. Потым былі тэорыі, што калі тыя ж умовы можна было б васпрэзвесці памерлая маці, фітус, пупавіна, тады BT можна было б пабачыць і вырашыць таямніцы Death Stranding. І гэта была та тэорыя, на якой дзяржава пачала эксперыменты і даследаванне ў гэтай галіне. Яны назвалі гэтых фітусаў дзяцей Bridge Babies, маставыя дзеці, або немаўляткі, бэйбікі, карацей. І эксперыменты сталі вядомы пад назвай BB-эксперыменты. І хутка пасля дзяржаўнай праграмы здарылася і трагедыя Манхэттана. Эксперыменты над BB праводзілись на манхэттанскай базе у вельмі сакрэтных умовах, так што вельмі мала пра іх зараз вядома. Но адно мы зараз ведаем. Гэта тое, што ўсё скончылася трагедыяй. І весь востраў Манхэттан быў поўнасцю знішчаны. Таксама як і прэзідэнт, якой тады асабіста назіраў за гэтай праграмай. На яго месца прыйшла віцэ-прэзідэнт Бриджит Стрэнд, якая хутка пасля сваёй інаўгурацыі спыніла все даследаванні ў галіне BB і знішчыла все дадзеныя. Пад яе лідарствам яна супакоіла ўвесь хаос, і яна паклялась перабудаваць зноў Амерыку і пасвяціла сябе гэтай мэце. У адказ на гэта сепаратысты, якія былі супраць рэканструкцыянізма, пачалі больш агрэсіўныя дзеянні. Адна фракцыя нават атрымала дакументы пра гэтыя эксперыменты з BB, і хтосьці спекулюе, што гэтыя дадзеныя былі выкарыстаны, каб зноў пачаць гэтыя эксперыменты у таямніцы. Весь гэты час не было вядома ні аб адном паспешным стварэнні юнітаў BB, і гэта быў табу суб'ект, забароненая тэма увогуле. Так, ну што, мы дачыталі. Ідём у душ. Музыку не спынілі. Ладно, спынілі. Сам чуеш? Як і ў мінулы раз, час спыніўся, калі ты патрапіў на тое поле боя. Гэта якосьці пляж. Я тебе зараз объясню. Наши тела, наша ха жыве ў гэтым свеце, но наши души, наша ка, яны меюць пляжы. Наши пляжи формируются наконт наших розумаў, наших веры, морали и вот этого все. Creating a strand field. This phenomenon is exacerbated in wartime by omnipresent feelings of resentment and despair. Beaches are more easily and frequently entangled. On such a beach, exits vanish and experiences cycle endlessly. Picture it like a record player. The needle skips, playing the same phrase again and again. They're fighting a battle that has no beginning or end. Round and round it goes.
Now, the battlefield you visited was in Eastern Europe in World War II. Which is strange, given that the man you encountered, Clifford Unger, played no part in that conflict. I can't explain it, but if you can connect me to the chiral network, who knows what we might discover. Карацей, зараз тут было много лора наконт того, што пляжы вось гэта ўсё нашай душы ідзе, і яны фарміруюцца і выглядаюць у залежнасці ад нашай маралі. Дзе? Фух. Вось. І што магчыма, калі памірае много людзей, іх на все нашы пляжы, іх пляжы, памірае много людзей у адным месцы, іх пляжы перапутваюцца. І яшчэ, калі все гэтыя людзі адчувалі адны і тыя ж эмоцыі, именно там раз'юшванне, гора і вось гэтае вось всё, то іх пляжы яшчэ больш папутваюцца, ну, з адных і тых жа эмоцый. Вось. І гэта яны, грубо гаворачы, з тых пляжаў яны абразуюць адзін вялікі пляж, і з яго няма выхаду. І все гэтыя людзі, все гэтыя душы, яны там застрялі, і гэта як петля бясконцая. Вось. Як-то так. Я спадзяюсь, зараз ніхто не заснуў, хаця гэта ўжо было, Михась. Я просто думала, што может яшчэ раз пойдзе, но гэта ўжо было. Я праходзіла першую частку вельмі даўно, так што я не памятаю, колькі тут якіх сцэн, па-першае. А па-другое, ужо была адна сцэна ў душы. Вось. У мінулым стрыме месяц таму. Не ў мінулым стрыме, а нават месяц таму была. У стрыма 2 таму або 3. Тут все куча подказок про ўсё просто. Ну, нам зараз Дэдман сказал, што не трэба больш у душ ісці, таму што ён выключыў праслушку. Вось. Так. Ну все, тады на гэтым зараз сканчваем. Дзякуй всем, хто глядзеў. Зараз я захаваюсь. Так, запіс будзе, як заўсёды, на ютубе. Вітаю ютубу, калі хтосьці гэта глядзіць на ютубе. Ставьте лайки, каментуйте. Або не ведаю. Або не рабіце гэтага нічого. Як вам падабаецца? Все. Побачимся, не ведаю, калі. Калі-небудзь. Новый интерфейс. Господи, где тут рыда? Ну, в телефоне маю на увазі. О, Ральф гуляє ночью. Шо, гэта у лесе здохла. Пошел рейд? Пошел. Угу. Все, папа.